Хочу распавесці пра свята Юр'я. Свята вельмі незвычайнае і вельмі цікавае ў нас. Яно звязана са святам Вялікадня, которое нядаўна было, і звязана са святам Тройцы. Юр'я яно незвычайнае яшчэ тым, што гэта адзінае са святаў, можа як купалі, як каляды, которая мае вельмі многа песняў, которые звязаны з гэтай парой. І ва ўсіх гэтых песнях узгадваецца адраджэнне свету, згадваецца выпусканне расы, згадваецца абуджэнне траву, абуджэнне зеляніны. Таму сёння для чалавека, который жыве ў вёсцы, гэта свята яно зразумелае і яснае, бо зеляніна яна паўсюль. Свята Юр'я адзначалі 23 красавіка альбо 6 мая, у залежнасці ад таго, якога стылю трымаліся. Свята азначала першы выган жывёлы на поле, на паству. Таксама гэта свята, калі першы раз абыходзілі рунь, глядзелі, як яна ўзышла. І свята гэта таксама звязана са святам Тройцы наступным, которое мы знаем як свята зеляніны. Чаму мы фарбуем яйка на Юр'я? Таму што гэта даўняя традыцыя фарбаваць на гэтае свята, не толькі на Вялікдзень. На Вялікдзень пачалі фарбаваць ужо пазней, першапачаткова яйка фарбавалася, распісвалася на Юр'я. А ўсе роспісы, которые мы маем на яйках, которые упрыгожваюць яго быццам бы, яны таксама задаюць нам такі ўспамін пра то, што вось калі там жыццё пачыналася, яно пачыналася як некая яскарка, як некая ядзерка сярод некага больш цёмнага такога часу там ці прасторы, з'яўлялася нешта светлае. Гэта вось як свайго кшталту такое прадкаванне прасторы. І гэтая сімволіка яйка, яна ёсць ва ўсіх трох святах. Таму можна казаць, што калі мы жывем вось цяпер у юр'еўскім часе, мы як бы сканчаем такі велікодны час. Таксама многія даследчыкі кажуць, што ў Беларусі ў нас яйка распісвалі перш за ўсё ж такі не да Вялікадня, а гэта быў такі юр'еўскі звычай. Што з яйкам рабілася на Юр'я? Таму што на Вялікдзень мы ўсе ведаем, што мы гуляем у біткі ці гуляем у жачкі, так і так называюць гэту гульню. Што рабілася на Юр'я? На Юр'я яйка распісвалася спецыяльна. Яно не захоўвалася з Вялікадня, яно распісвалася спецыяльна, фарбавалася. І гэта яйка, калі першы раз выганялі на паству жывёлу, яго ці клалі у вароты гэта яйка, ці разам з грамнічнай свечкай і соллю гаспадыня абносіла жывёлу тройчы. Гэта быў такі ахоўны, засцерагальны рытуал. Таксама яйка маглі проста браць і абкатваць жывёлу, абкатваць шыю, таксама на засцеражэнне яе ад ваўкоў. Дзеці на Юр'я, калі на Вялікдзень яны гуляліся, біліся ў яйкі, то на Юр'я часта маглі браць жалабок там ці ісці на якусь горку і гэта яйка пускаць і глядзелі, чыё яйка далей паскача, далей паляціць. Гэта вось такая гісторыя свята. Магчыма, з тых, хто глядзіць наша відэо ў горадзе, будзе такое пытанне: а чаму вось мы расказваем пра свята, которое такое вясковае, як чалавек, хто жыве ў горадзе, як яму радзіць з гэтым святам, для чаго яно патрэбна? Акрамя таго, што на Юр'я выганялі жывёлу і лічылася, што гэта свята вяскоўцаў, свята таксама пастухоў, хто звязаны з жывёлай. Гэта свята зеляніны на дрэвах. Вельмі часта на яйках, которые распісваліся на Юр'я, быў сімвал лістоты, сімвал ці елачкі, ці сімвал дубочка. І чалавек, который жыве ў горадзе, можа сабе прыкмеціць, што акурат у гэты час зеляніна на дрэвах, яна мае асаблівы колер, такі веснавы, і гэта зеляніна адрозная ад летняй, яна толькі-толькі з'яўляецца як маленькія пёры. Нават такі час, калі кажуць, дуб зацвітае ў гэты час. Таму Юр'я свята важнае як для чалавека, хто жыве ў вёсцы, ці хто мае караню ў вёсцы, так і для гарадскога чалавека. Сёння я распавяду, як распісваць яйкі да Юр'я. І калі мы зробім гэтае практыкаванне такое невялічкае, то можна пабачыць, што у нас атрымаецца прыкладна такога кшталту сфарбаваныя яечкі, которые могуць быць добрым падарункам. Яшчэ лічылася, што юр'еўскія распісныя яйкі, яны былі падарункам хлопцам ці дзяўчатам ад хлопцаў.
Як мы будзем рабіць? Можна выкарыстоўваць для роспісу такую прыладу, которая часта завецца пісачок. Гэта на драўлянай аснове замацаваны свічок. Можна выкарыстоўваць звычайную такую шпілечку для валасоў, на канцы которой ёсць такі вось як цвічок невялічкі. Можна выкарыстоўваць тоўстую іголку. Я буду працаваць са шпілечкай. Нам спатрэбіцца яшчэ аромалямпа, на которой мы растапліваем воск. І калі мы пачынаем, то вельмі важна, каб наша прылада, каб яна была прагрэтая. Яйка, которое мы будзем распісваць, гэта яйкі ўжо падрыхтаваныя загадзя, гэтак, што ў іх дастаная сярэдзіна. Яно пустое, дзеля чаго так патрэбна, каб распісное яйка яно захоўвалася найдаўжэй. Бо яйка, калі яно ці сырое, ці зваранае, яно не будзе доўга захоўвацца. Наша мэта захаваць іх, просто выкарыстоўваць як падаруначак. Калі мы пачынаем, то адразу трэба падбаць, каб наша прылада, з которой мы будзем працаваць, каб яна была добра нагрэтая. Мы трошкі вытрымліваем у гарачым воску наш пісачок ці нашу шпільку. Я ўжо нейкі час патрымала, таму я спадзяюся, што моя шпілька будзе нагрэтая. Адразу, хто першы раз працуе з роспісам, можа паспрабаваць распісваць на паперцы, паспрабаваць правесці, як будзе весціся. Трошкі от ее подкручиваем, каб яна просто выгіналася як усё роўна паверхні яйка. І спрабуем просто правесці, каб пачуць, як у нас ці прагрэтая прылада, як просто вядзецца наша рысачка. Ось. І асноўная как бы рыска, асноўная, з которой мы будзем працаваць, распісваючы яйка і просто укладаючы розныя узоры, гэта вось такая кропачка, ад которой ідзе хвасток. Вот. Ну, я так для себя называю, что гэта як все равно такая ядерка. Так? Это основа как бы нашей писанки. Будем укладать ее у розныя узоры. Ну, таким чином пачнем. Ось першы узор, з которым я хочу познаёміць, гэта узор сонейка. Мы ставим у сярэдзіну кропку. Можем трошки как бы дадаць яшчэ гэтага воску. Тут можно вот першы раз так смело так. Видите, памятаем, что там, где мы кладзем воск, у нас пасля фарбавання на гэтым месцы будзе белая плямка. І вось цяпер мы пачынаем да цэнтра весці нашай ядзеркі. Калі нас дзесьці праводзім і ў нас не атрымліваецца, нічога страшнага, праводзім там побач яшчэ. Калі некая рыска не давялася, то мы ўжо яе не кранаем болей, пакідаем як ёсць і вядзем побач. Тае правіла пісанкі, што мы ніколі не папраўляем узор, просто падладжваем наступныя рыскі так, каб яно разам ужо пачынала іграць. Ось атрымаўся такі узор, як сонейка. Можна яго яшчэ так трошечки узбуйніць, зрабіць большым. Такі узор можна знайсці у пісанках ўсіх майстроў. Ось, калі мы працуем, то мы наше яйка паварочваем. Просто падладжваемся пад інструмент і просто вот пад саму яечко. Ось можна зрабіць сонейка таким большим. Звычайна мы на яйках распісваем з двух бакоў, робім сонейкі. Ну, ставим кропочку. Проводим рисочки. Паміж сонікамі па баках мы зробім такі узор, я яго заву елачка.
дрэва, яно не толькі навагодняе, не толькі зімовае, яно, як это не дзіўна, яно згадваецца таксама ў веснавых песнях, згадваецца ў велікодных песнях часта. Ну і гэта, ну, кажу, не дзіўна, бо Новы год калісьці ён адзначаўся вясною. Узор елачкі, ён такі там ці елачка, ці дзіразаус. Звычайна па вертыкалі праводзіцца часта ў пісанках, як усё роўна і мае быць выглядаць дрэва. Так. Там такую елачку. До конца так сводим ее. Вось на гэтым яйку покажу яшчэ адзін такі ўзорчык, звычайна з яго так пачынаецца. Я вот зрабіла гэта, калі мы кампануем нашы ядзеркі па 3, як такія пёрушкі такія атрымліваюцца. Зараз яшчэ покажу трэці ўзорчык. Ён нават трошки у меня пісачок. Такі цікавы момент, што нават уже распісаўшы, але яйка, практычна дастаўшы там на імгненне прыладу, можна пабачыць, што яна астывае, але нічога, награем, працуем. Калі мы укладаем нашы ядзеркі па 3, атрымліваецца як такое пёрка. Там вот такое вось оно, такое невялічкае. Ставим такую кнопочку. Так. Тут ось цікава, што як гэты ўзор завецца, ну, скажем, гэта не так істотна, як тое, што гэты ўзор вам нагадае, калі вы будзеце яго рабіць. Бо мне падаецца, што гэты ўзор вельмі нагадвае маладую лістоту, которая ось з'яўляецца на дрэвах цяпер, і калі лісцікі толькі-толькі з пупышак вызіраюць, яны вельмі нагадваюць вось гэтыя самыя 3 ядзеркі. Вельмі цікава, робячы гэты ўзор, прыгадваць, як выглядае наваколле цяпер. Можна дзе-нідзе таксама даць такі ўзорчык. Так, гэтыя як мы зрабілі. Хачу паказаць яшчэ адзін узор. Класці адразу. Ось тыя яечкі, которые у нас уже пафарбаваны, которые у нас апрацаваныя воскам, мы пакладзем іх адразу ў цыбульнік, пабачыць, які будзе вынік. Яечкі, которые мы распісвалі, яны у нас рудзенькія. Лепей, канешне, браць белыя, альбо калі у нас рудзенькія яйкі, то мы іх трымаем просто даўжэй у цыбульніку. Кладзем. Звяртаю увагу, што цыбульнік у нас халодны. Цыбульнік можа быць і цёплы, і нават гарачы. Але што будзе адбывацца з яйкам, распісаным воскам? Калі цыбульнік занадта гарачы, то воск ён пачынае плавіцца і ападаць. Гэта з аднаго боку добра, таму што вам не прыйдзецца доўга сядзець, адмываць гэты воск, адымаць, але трэба пільнаваць, таму што узор можа паплысці. Таму трэба проста вельмі быць уважлівым. Мы паклалі нашы ордыя яйкі, а зараз я паспрабую паказаць вам узор дубочак на белым яйку. Ось наш дубочак мы робім, прыгадваючы, як мы рабілі узор пёркі. Там у нас было 3 такіх ядзеркі, только мы будзем цяпер рабіць трошачкі іначай. Мы праводзім адразу цэнтравую такую лінію і вакол яе сіметрычна будзем рабіць трошкі менш. Як усё роўна мы спрабуем імітаваць лісце дрэва. Атрымліваецца вось такі ўзорчык. Яго можна выцягваць, рабіць большым. Можна вось такім, можна спрабаваць з малога. Таксама ён нагадвае ту самую елачку, толькі мы не вядзем уздоўж усяго яйка, а мы робім такіх, можа, 5 штрышкоў, 5-7 штрышкоў.
Чаму яшчэ цікава, што вось гэты узор, мне хочацца называць яго дубочак, і так от яго і называюць, на гэта звярнуць увагу. Бо юр'я, калі паназіраць за тым, што адбываецца ў прыродзе, яно адпавядае часу, калі на ўсіх дрэвах ужо з'явіўшыся лісце і добра так выпаўшы з сваіх пупышак. На дубе лісце толькі-толькі пачынае павольна так выходзіць на свет. І на некаторых дубах можна заўважыць таксама ў гэты час маленькае зусім лісце, але ўжо пачынаюць гэтыя дрэвы цвісці. Да чаго гэта я звяртаю ўвагу, што, магчыма, у даўнейшыя часы свята яно вызначалася не так, як мы сёння вызначаем па календары, яно вызначалася назіраннем за прыродай. І дуб гэта было дрэва, яно было больш, скажем, надзейнае для вызначэння часу, чым, напрыклад, назіранне нават за тым жа полем, за ўзыходамі жыта. Можа, як памяць па тым, па тых часах на нашых проста пісанках вельмі часта можна сустрэць узор дуба. Лісточкам. Цікава, што яшчэ такое мастацтва, як пісанка, яно вучыць назіральнасці за прыродай, бо ўсе гэтыя узоры, яны адпавядаюць пэўным узорам такой жывой прыродзе. Дубочак можна рабіць, выцягваць яго, пакажу, такімі маленькімі лісцікамі. Іх можна рабіць, паступова так развіваючы такі спрыт, акуратнасць. І заўсёды таксама памятаць, што калі якаясьці лінія яна падалася такой, можа быць, менш зграбнай, менш удалай, гэта не страшна, можна выцягваць сам гэты узор, выцягваць наступныя лініі, кампанаваць, памятаць, што гэта ўся воскавая аснова, яна будзе пасля змывацца. І в цэлым, пісанка гэта не проста вось гэты узоры воскам, а гэта сама такая гульня колеру, чырвонага колеру, которым мае цыбульнік, которым будзе фарбавацца яйка. Вось гэтых ліній. Вельмі істотна, робячы пісанку, таксама прынаравіцца, проста валодаць тым, як працуе інструмент, як вядзе сябе воск, як он награваецца, адчуваць гэты матэрыял. Таксама звяртаю увагу на тое, што яйкі перад тым, як іх распісваць, калі хтосьці распісвае яйкі не выдзьмутыя, а вараныя ці сыры яйкі, ім важна іх памыць, каб лепей клаўся воск. Памыць, натуральна выцерць. Пакуль што адкладзем гэта яйка, каб паказаць вам яшчэ апошні узор, который вам цікавы можа. Гэта узор крывулькі. Пакажу, як он наносіцца. Ён нагадвае быццам бы сардэчка. Пагасла свечачка. Нашыя крывулькі. Крывулька на выгляд гэта быццам бы кветка, которая складаецца з сардэчак. Але калі прыгледзецца, то у нас гэтая частка она не змыкаецца. Такая вот, як усё-роўна, такая крывуліна, як усё-роўна парастак расліны. Чаму гэта сімвалічна, чаму гэты узор выкарыстоўваецца і чаму раю да яго прыгледзецца? Таму што таксама гэты узор, который сімвалізуе жыццё. Любы парастак, ён вельмі часта мае так адразу вось такую форму. Таксама гэтая форма, яна нагадвае пра вельмі такую цікавую з'яву ў нашай спадчыне культурнай. Гэта такі вельмі стары звычай, даўні ушанавання выгінаў рэк. Ось такі звычай яшчэ быў у такія дахрысціянскія часы, калі нашыя продкі, яны ушаноўвалі месцы, дзе рака выгіналася. І вельмі часта на гэтых мясцінах будавалася паселішча. Гэтае месца лічылася святым, жывым, і гэтае месца выбіралася для жыцця. Ось, таму гэты узор крывулі, ён таксама адсылае да гэтага старога, даўняга такога факту. Зараз паспрабуем нанесці такі узорчык, узгадваючы
і нашы расліны, і ўсім згадваючы нашы рэкі. Ну, кожны раз памятаем, што трэба разаграваць прыладу нашу для роспісу, тому што яна імгненна стае. Крывулькі мы можам наносіць па ўсяму яйку, тут така не абавязкова выконваць там нейкія сіметрычнасці. Так. Тут нам важна звесці наш узор да цэнтра. Тут цікавы такі момант, што зноў робім яго, успамінаючы, як оно ёсць у прыродзе. У прыродзе няма таго, каб была некая сіметрыя, напрыклад, у парасткаў. Да? Кожны там выгінаецца, там расце адразу па-свойму. Кажуць, такі ёсць выраз, што крывое, то жывое. Наша задача толькі нашыя гэтыя крывулінкі загнуць іх у цэнтр. Тут у меня ўжо занадта на такі выгінастыя. Пісачок быў такі не моцна разагрэты, таму у мяне лініі яшчэ вось такі атрымаліся таненькія. Зараз паспрабуем наступную зрабіць. А ўжо будзе у нас, спадзяюся, толстую. Такие атрымліваюцца гэтыя крывулінкі. Сёння такія іншыя, чым на Вялікдзень, такі больш нагадваюць такія павуцінкі. Калі узор атрымліваецца ў кагосьці такі тонкі, як у мяне, тады можна ім пакрываць большую паверхню проста яйкам. Чымсьці нават нагадвае такі роспіс тканіны. Таксама спрабую паказаць яшчэ, як працаваць вось такой прыладай трохі іншай, которую назвала на пачатку пісачком, калі хтосьці скарыстаецца з цвічка. Тут істотны такі момант, што мы, калі ставім пісачок да паверхні яйка, то мы працуем вось трабрынкай. Магчыма, для кагосьці гэты узор будзе цікавей, прасцей рабіць пісачком цвіком. Ось наша крывулька, зробленая пісачочкам. Атрымаўся такі узор. Будзем яго таксама класці на расфарбоўку. Так. І можна паглядзець, што атрымліваецца, калі яйка ўжо нейкі час не працягла, паляжала ў цыбульніку, паспрабаваць яго, паглядзець, што выйшла. Гэта яечка, которая трошки зусім паляжала, но здаецца, што вось калі параўнаць, яно ўжо трошки цямней. Ну, варта, каб ляжала яшчэ. Ну, у ідэале, каб яйкі паляжалі, пафарбаваліся хвілінаў 20. Это мінімальна. Ось просто паказваю для прыклада, што здаецца, што халодны не будзе фарбаваць. І стоўна фарбуе. Бачым, што паціхоньку колер схопліваецца. Мы пакладзем для прыкладу яшчэ белае яйка. Так, цяпер мы паглядзім, што у нас атрымалася з нашымі узорчыкамі пасля таго, як яны пафарбаваліся ў цыбульніку. У нас фарбаваліся яйкі каля 40 хвілінаў, каля гадзіны. Калі цыбульнік моцны, то павінна ўжо атрымацца
штосьці цікавае у нас. Наша сама першае яечко. І ну, здаецца, што у нас быццам бы ўсё у адным колеры, але цяпер мы будзем здымаць воск, пабачым, што месцы, дзе ў нас воск, яны у нас будуць больш светлыя. Так, і адразу для прыкладу покажу, што у нас атрымалася з нашым яечкам, дзе у нас крывулькі. Наша апошняя. Бачна, што яна падфарбаваная таксама. Яйко, хто робіць яечкі пустымі, як мы, трэба памятаць, што калі стаеш цыбульніка, то трэба будзе яго зліць. Ну, пакінем пакуль што. Як мы змываем воск? Нам патрэбна зноў скарыстацца з цяпла, з агеньчыка, са свечкі. Так. Мы трымаем над такім цяпельцам наша яйка. Трошечки яго так набліжаем. І спрабуем воск. Ці ён ужо дастаткова нагрэўся, каб яго сцерці. Калі мы змываем воск, здымаем так, то можна выкарыстоўваць якусь шерсцяную тканінку. Тады гэта будзе лягчэй, лепей змывацца. Адразу бачна, што воск вельмі добра здымаецца. Але патрэбна цярпенне, чтобы кожны узорчык ціхонька асобна нам нагрэць, паднесці да агня і зняць. Канечне, малюнак з-за таго, што яйко у нас было рудое, не белае, ён не белы, але вельмі выразна бачна, што вось малюнак ёсць. Хто памятае, можа, такі даўнія урокі са школы па гісторыі, калі там малявалі людзі ў пячорах даўна-даўна, то чымсьці нагадвае гэта, што это цалкам паўнацэнны добры малюнак. То есть, калі няма белага яйка, можна карыстацца рудым. Всё бачна. В канцы, калі воск практычна ўжо ўсюды у нас расплаўлены і зацерты, чтобы знайсці, дзе ён застаўся, мы просто правяраем, постукиваем пальчиками, где мы адчуваем, што яшчэ кавалачкі воску засталіся, і падносім эту частку да агеньчыка і разаграем і сціраем. Здаецца, што амаль-амаль уже гатовае яйко. Ось такое яечко у нас атрымалася. Можно поравнать с теми, которые не фарбовали, но там, где узор, это у нас такой натуральный колер, темнейший, даже пофарбованные. Яйки, которые у нас пробовались ранее трошки. Это еще яйка, которая треба буде зняти воск. Так, бачу, что у нас осталось еще, как показать вам все яички, которые мы сегодня заробили. Еще одна яйка. Покажем все, что мы сегодня заробили. Бачно, что трошки пофарбувалася. Ну, ось той ефект, що я казала, коли хтось буде здравить яйки, зробити такі подарунки. І самовіти, треба пам'ятати, що вода набирається, треба потихонечку її знову так садити, щоб яйко висохло. Вже можна його використовувати, наприклад,
павучку ці рабіць якийсь свой такі арыгінальны падарунок. Ось нагадую, што у нас тут сёння быў узор сонейка, узор елачка. Мы выкарыстоўвалі узор крывулькі. Вось у нас быў узор яшчэ дубовы лісточак. Калі мы трымаем нашы яйкі 40 хвілінаў, 20 хвілінаў, атрымліваецца вось такая расфарбоўка. Калі яйка у нас пратрымалася трошкі больш, там 2 гадзіны, то малюнак будзе больш кантрасны. Калі ёсць магчымасць пакінуць яшчэ надаўжэй яйкі вось у цыбульніку, то малюнак будзе яшчэ больш выразны. Адзін ёсць такі момант, што калі мы пакідаем яйкі цыбульніку і не прыбралі дзесьці шалупінкі ад цыбулі, то ёсць такая верагоднасць, што калі цыбулінка прыліпла да яйка, яно можа пакінуць такую невялічкую адметінку. Гэта застанецца. Таму калі пакідаем яйкі надоўга-надоўга ў цыбульніку, то мы працэжваем яго і проста пакідаем вось у тым вадкім растворы. Самы такі завяршальны момант, нам трэба надаць нашаму яйку бляск. Як гэта робіцца? Мы бярэм невялікі кавалачак тканінкі, змочваем яе раслінным алеем і націраем. Натираем и трымаць такім добры такім бляск. Я могу спокойно покласти на свою ляную подстилочку, натереть остатнее. Яйка, которое уже натертое, и оно начинает играть уже на этом контрасте колеру. Вот так. Ну что себе. Можна адразу не імкнуцца нацёршы прамокваць яйка, чтобы оно было сухим-сухим, даць нейкі час, там, реально пару хвілінак, чтобы гэтыя матэрыялы давам прыродныя, і алей, і скарлупінка, каб яны паміж сабой там спрацаваліся, змацаваліся, пасля ўжо прамакнуць там просто тканінкай, которая будзе не ў алеі, а чыстенькая, сухая, там, дзе у нас засталіся рэшткі нашага алею. Промокуючи там. Я ще трошки покину, как они остались. Полей так их працевала. Ось такі наші яєчки. Два пофарбованные ранее, это пофарбованное сёння. Вот, и калі мы натерли наше яйко, которое у нас нават нядоўга ляжала ў цыбульніку, так, которое было родым ад пачатку, калі натерта, оно пачынае граць, і нават у гэтым такой пастэльнасці, што сцельцамі прыгожа. Са святам вас, дай вам таких творчых знаходак. Гадам, што такія яечкі могуць быць добрым падарункам дзяўчыны. Дзяўчыне можна падарыць хлопцу, хлопцу дзяўчыне.